ведаю ўсе песні, не, і нават шмат не ведаю. Я атрымоўваю асалоду ад куміра, якога слухала ў дзяцінстве. Больш за ўсё падабаецца такая мелагучная гранжуха ў яго, кшталту лёгкія, вось такое. І таксама вельмі чакаю псіхасаматыку. Ён ведаў, як паставіць песні так, каб натоўп быў зацікаўлены. Чакаем «Три черепахи». Привітанне ўсяму гістфаку. Это наш гімн. Якая ваша любимая песня? Гэта вельмі цяжкае пытанне, тому што, не ведаю, я ўжо давно яго слухаю. Я нават не магу сказаць. Напэўна, вось тое, што прыходзіць у галаву, гэта лёгкія. Конечно ж, я больш за ўсё чакаю на канцэрце песню «Простыя словы», моя самая любимая. Першае аддзяленне было вельмі цікавае, бо прыйшло шмат людзей. Ёсць тое мінулае пакаленне, якое расло на песнях МРО і НРМ. Але ёсць і тая моладзь, якая зараз спампавала белую яблыню грому. За 7 гадоў першы сольны канцэрт, гэта нейкі паказчык. Дзяржаве як ставіцца да сваіх куміраў. Вольскі проста ўвесь энергіяй палыхае з яго проста і ў народ, і ты ўспрымаеш гэту энергію. Гэта рэальна вельмі крута. Сімвол эпохі. Вольскі – гэта для нас, конечно, вялікі чалавек. На канцэрце тыя, хто хадзілі на Вольскага ў 90-е гады, і тыя, хто толькі нарадзіліся ў 2000-е гады. У зале пануе свята, быццам бы і не было чорных спісаў гадоў забароны. Андрусь Такіндан, Белсад.